У лесе зараз цудоўна, паветра такое, што яго хочацца піць. Я павінен быў гэта зрабіць даўно. І сёння пачынаецца мой шлях па польскім каміну. Варшава заўсёды кудысьці бяжыць. Гэта горад, які не ўмее спыняцца. Але мой шлях іншы. Сёння я пакідаю шум вуліц дзеля цішыні лесу. Свентакшышская сцежка, польская каміна. 295 кілометраў, якія трэба прайсці не нагамі, а галавой. Я не іду за рэкордамі, я іду па адказы. Ось такое сёння надвор'е. Заскочыў у касцёл. Канцелярыя закрыта, але ксёндз паставіў сваю роспіс. Ідзем далей. Першы адказ прыходзіць хутка. Гэта боль. Калі ты выходзіш на дыстанцыю амаль у 300 кіламетраў, тваё цела пачынае пратэставаць. Горад не рыхтуе цябе да такога. Добрай раніцы, што давайте паглядзім, якая тэмпература была уначы. Ну, уначы была мінімальная 5 градусаў. Норм. Трэба вылазіць ужо з намёта. Птушачкі спяваюць. Нічога не было моцных марозаў. Такое место я пакідаю пасля сябе. Яно нават чысцейшае стала. Тут сабраў крыху паперкі усялякія, крышкі ад піва. Всё. Идем далей. У адзін момант ты разумееш, твой адзіны саюзнік – гэта твой рыштунак. Калі ён цяжкі, ты прайграў. Калі ён тэхналагічны, ты ідзеш далей. Мой базавы набор важыць менш за 6 кілаграмаў. Гэта і ёсць ультралайт. Гэта філасофія, дзе ты выкідваеш усё лішняе не толькі з заплечніка, але і жыцця. Сёння той дзень, калі вёсак і усялякіх населеных пунктаў зусім мала. Увесь дзень Казінецкая пушча. Трэба папоўніць запасы вады. Даў бутэлькі пані, пайшла наліваць. Зараз прынясе. Bardzo dziękuję. Miłego. Зноў штосьці пачынае накрапаваць. Ну што, трэба лезці. Главное не пиздануться. Нихера себе. Вот так. Так. И вот так. Ну а так тут. О. У глубинках так само існують, як у Білорусі.
драўляныя масты. Ну что, человек-слимак ужо поставил свой домик. Зараз буду вечерять и отпочивать. 40 километров. Не ведаю, наколькі якаснае зараз відео атрымліваецца. Сёння крыху доўга шукаў месца пад намёт, але знайшоў. Зараз вячэраю, пап'ю гарбаты і пайду спаць. Ось зараз чую, як крычаць касулі. Добраноч. Романтика, звычайна, скончваецца раніцай. Добрай раніцы. Мяркую, па намёце вы зразумелі, што сёння былі маразы. Не ведаю, колькі было. Гадзіннік паказваў -3. І я ў гэты момант зноў зразумеў, што я не поўнасцю падрыхтаваны да падарожжу, таму што мой кілімок, ён не прадназначаны для такіх умоў. У яго няма такой добрай цеплаізаляцыі. Ён на лета. Таму і я баяўся вось гэтага надвор'я, калі будзе халодна. Ну, што ж, як ёсць, ёсць цяпер аб чым падумаць. Ну, а што думаць? Трэба кілімок, калі я буду працягваць, а я буду працягваць і далей вандраваць, то бок мне трэба набываць кілімок. Ну, а зараз буду збіраць намёт, сушыць намёт, сушыць спальнік, звару кавы і пайду далей. Мой лагер ужо амаль собраны. Попіў кавы, засталося пачысціць зубы, крыху расчесаць бараду, прывесці яе ў парядак, сабраць все рэчы ў заплечнік і выходзіць на маршрут. Засталося ўжо менш 70 кілометраў да канца маршрута. Гэта маршрут зараз Свентакшыскі, дарога Святога Якуба. Ну, што будзе далей? Паглядзім. Часам дарога выглядае прыгожай толькі здалёку, а зблізу гэта пот, боль і жаданне проста спыніцца. У такія хвіліны пачынаеш думаць, навошта ты сюды ўвогуле прыйшоў. Але менавіта тут усё пачынаецца. Глядзіце, што пад лаўкай знайшоў. Знайшоў вось такі геокешинг. Вось такі маленечкі нататнік. І пакінуў сваё імя і дату, калі я яго знайшоў. Гэта д'ябальскі масток. Зусім Соніка не хоча мяне грэць. Менавіта для такіх падарожжаў не хапае фільтра для вады, таму што ручаёў вельмі багата з праточнай вадою, але рызыкоўна ўсё роўна піць. Ну, калі крыніца, гэта крыніца. А з ручаёў, канешне, ну, кіпень, гарбаты, суп нейкі сварыць можна, но так піць не. То бок, калі хто будзе ісці па такіх маршрутах, абавязкова бярыце з сабой фільтр. Праз некалькі хвілін
соненька, оно уже вось там завалится за горизонт. Я уже поставил намет, побач дорога, вариантов інших, на жаль, нема. Ну, не тільки переночить, я ж тут не жить збираюся. Раніца наступнага дня несла змены. Змены ландшафт. Пачыналіся Свентакшышскія горы. Конечно же, камера не передаст гэтыя холмы, але я их добра адчуваю. Конечно, лес вельмі прыгожы, ліственны, хутчэй за ўсё бук. Калі б дрэвы умелі размаўляць, просто цікава было б паслухаць іх гісторыі, іх байкі. Вы толькі паглядзіце, якія яны велічэзныя. Сегодня самое главное не забыться, что сегодня суббота, и мне треба заскочить в маркет и набыть себе ежи на некалькі дзён. Бо застануся голодным. О, бачу, як красулі побегли. Вельмі багато їх тут. Затарился на выходные, заскочил в бедронку. Все, валим далей. Невеличкий перапынок. Попью каўкі, адпачну і буду весці далей. Надвор'е сёння ўжо лепш становіцца, сонейка грэе, цудоўна, прыгожа. Сёння ў нацыянальным парку Свентакшыскім праходзіць нейкі ультра-трэйл. Таму час ад часу я сустракаю атлетаў на сцежцы. Я глядзеў на атлетаў і разумеў, што ў іх таксама ёсць мэта. Мэта дабрацца да фінішу. Гэта будзе самай высокай кропкай майго маршруту. 600 метраў. Мястэчка Мірец, ужонт і пячатак ужо у пашпарце. Пайду пагляджу, што за гарадзішка. Я пакідаў населены пункт. Заставалася апошняя ноч на маршруце. Надвор'е выпрабавала мяне ўвесь час, але я не здаўся. Маё падарожжа па польскаму каміна скончана. Свентакшышская сцежка пройдена. Дзякуй за тое, што былі побач. Ставьте палец нагору, подписывайтесь, ну и покидайте, конечно же, свои комментарии.